У кіно з маці і татам у рамках тыдня бацькоўскай любові, які будзе адзначацца ў Беларусі з 14 па 21 кастрычніка, у кінатэатрах рэгіёна пройдзе акцыя «Гомель кінавідэапраката». Бясплатныя білеты на кінасеанс дадуць мамам 14-го, а татам 21-го кастрычніка. Умовы – набыць білет для дзіцяці на паказ фільма, які ўдзельнічае ў акцыі. Пры сябе неабходна мець дакументы, якія пацвярджаюць сваяцтва і асобу. Решили попробовать впервые для того, чтобы семьи могли больше времени проводить вместе в наших кинотеатрах. За просмотром хороших фильмов, вот мы решили таким образом простимулировать семьи, простимулировать детей. Будем говорить так, чтобы они приглашали в кино 14 октября своих мам, 21 октября своих пап, и чтобы вместе смотрели хорошие фильмы на большом экране. У святочныя дні да прагляду будуць прапанаваныя навінкі. Смяшарыкі здымаюць кіно, «Страсці па Мацвею», «Вася не ў сабе» і іншыя фільмы. Акцыя распаўсюджваецца толькі на білеты, набытыя ў касах кінатэатраў.